Якая бяда адбываецца з лукашэнкаўскім самалётам, куды на разборкі паслалі прэм'ер-міністра Аляксандра Турчына, а таксама якія дрэнныя навіны паведаміў Мікола Статкевіч і на што намякаюць беларускія ўлады. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся непрыемныя навіны ад Міколы Статкевіча. Палітык паведаміў, што проста каля дома ў Мінску міліцыя затрымала яго жонку Марыну Адамовіч. Прычынай стала еўрапейская прэмія «Хома Хоміні». Гэта адна з самых прэстыжных міжнародных узнагарод у галіне правоў чалавека, якую штогод уручае чэшская праваабарончая арганізацыя «Чалавек у бядзе». Гэтая прэмія прысуджаецца асобам альбо арганізацыям, якія зрабілі выключны ўклад у абарону правоў чалавека, дэмакратыі і негвалтоўнае вырашэнне палітычных канфліктаў. Сёлета лаўрэатам стаў Мікола Статкевіч, але ж атрымаць узнагароду замест яго выправілася жонка. Ну і вось цяпер адбыліся сумныя наступствы. Цытата Статкевіча. «Сёння каля дома затрымалі маю жонку Марыну Адамовіч. Нібыта хочуць узяць тлумачэнні пра атрыманне ёй праваабарончай прэміі «Хома Хоміні» ў празе замест мяне. Чакалі каля дома. Адзін назваўся следчым Казловым. Пакуль іншай інфармацыі няма». Канец цытаты. Праект Лукашэнкі па стварэнні беларускага самалёта, падобна, пацярпеў катастрофу. Нагадаем, што турбавінтавы самалёт пад назвай «Асвей» планавалася збіраць у Беларусі. І цяпер былыя сілавікі з Белпол здабылі ліст за подпісам старшыні дзяржаўнага ваенна-прамысловага камітэта Беларусі Дмітрыя Пантуса, у якім чыноўнік скардзіцца на складанасці ў працы з расійскім бокам. Цытата. «Склалася вельмі непрыемная сітуацыя ва ўзаемаадносінах з выканаўцам ад расійскага боку, уральскім заводам грамадзянскай авіяцыі. Канструктарская дакументацыя мусіла быць гатовай яшчэ ў снежні 24 года, але яе не падрыхтавалі і па сёння. Таксама за выраб 2 прататыпаў самалёта расіяне запрасілі з беларусаў у 2 разы больш грошай, чым чакалася, і замест запланаваных 15 мільёнаў даляраў цяпер патрабуюць 36. У выніку усе тэрміны з'ехалі, і што будзе далей з гэтым праектам, увогуле незразумела. Год таму, у студзені 2025-га, Лукашэнку абяцалі, што першыя самалёты выпусцяць ужо ў 26-м годзе, але ж такімі тэмпамі гэтага яўна не адбудзецца. У Мінску адбываецца маштабны скандал вакол будаўніцтва ў раёне Лебядзіны. Жыхары задаюць уладам лагічныя і законныя пытанні, а ў адказ атрымліваюць пагрозы, папрокі і нецэнзурныя абразы ад Рыгора Азаронка. Справа ў тым, што ў Лебядзіным планавалася пабудаваць 2 дзіцячыя садкі, але ж замест гэтага улады употай, без усялякіх грамадскіх абмеркаванняў і насуперак афіцыйна прэзентаваным планам, вырашылі паставіць там 2 інтэрнаты. Вялікія панэлькі на 1500 чалавек кожная. Жыхары раёна здзівіліся і лагічна пачалі задаваць уладам цалкам законныя пытанні. Яны нагадалі пра перапоўненыя класы ў школах і недахоп месцаў у садках. Але ж замест цывілізаванага дыялогу і тлумачэнняў дзяржаўная прапаганда чакана накінулася на незадаволеных. У дзяржаўнай прэсе пачалі свядома ствараць жыхароў Лебядзінага вобраз эліты, якая зажралася, якая нібыта грэбуе суседствам са звычайнымі настаўнікамі і дактарамі. Дайшло нават да таго, што Рыгор Азаронак у сваім тэлеграм-канале назваў гараджан пачварамі і свіннямі, якія зарохкалі ад перспектывы суседства з плебсам. У сваім запале прапагандыст нават прыгразіў адключыць усяму раёну ваду, і такі метад калектыўнага пакарання ўлады ўжо выпрабоўвалі ў 20-м годзе у пратэснай Новай Баравой. І гэтае свядомае распаліванне класавай варожасці выглядае асабліва іранічна, калі улічыць, што ў Лебядзіным маюць дарагую нерухомасць верныя паплечнікі Лукашэнкі, кшталту яго прэс-сакратаркі Наталлі Эйсмант і яе прыяцеля сенатара Дмітрыя Баскава. Але школы ўжо закруціліся, і дзяржаўная прапаганда спрабуе падаць гісторыю забудовай і ушчыльненнем Лебядзінага як высакародны акт сацыяльнай справядлівасці. Галоўны пасыл чыноўнікаў і праўладных СМІ гучыць наступным чынам. Мы проста хочам даць жыллё бюджэтнікам, настаўнікам і дактарам, якіх нібыта бязлітасна адмаўляецца прымаць эліта. Але вось што тут важна разумець. Лебядзіны гэта і сапраўды дарагі раён камерцыйнай забудовы на адной з галоўных магістраляў сталіцы, і людзі, якія куплялі там кватэры, плацілі не толькі за квадратныя метры бетону.
У высокі кошт нерухомасці былі закладзеныя экалагічная прывабнасць месца, блізкасць да вадасховішча Дразды і, галоўнае, тая самая інфраструктура, якую ім абяцалі. Прасцей кажучы, людзі пераплацілі за тое, каб жыць у месцы з пэўным узроўнем камфорту, але ж у выніку атрымліваецца прыхаваная экспрапрыяцыя. Чыноўнікі робяць шчодры жэст за кошт тых, хто інвеставаў у раён уласныя сродкі, і крывадушнасць такой сацыяльнай справядлівасці становіцца яшчэ больш відавочнай, калі згадаць іншыя жыллёвыя эксперыменты ўладаў. Напрыклад, не так даўно прапагандыст Ігар Тур атрымаў катэдж ва ўзорна-паказальным пасёлку Новая Аколіца, што пад Мінскам, і каб знізіць кошт квадратнага метра для такіх каштоўных кадраў, дзяржава проста аплаціла пракладку ўсіх дарог і камунікацый ад вадаправода да электрасетак са сродкаў дзяржаўнага бюджэту. І ў выпадку з Новай Аколіцай ніхто ў дзяржаўных СМІ не абураўся эгаізмам ці сацыяльнай няроўнасцю, але ж калі звычайныя беларусы, якія за ўласныя грошы набылі кватэры, патрабуюць ад дзяржавы выканання ўласных жа будаўнічых нормаў і абяцанняў, то ў вачах лукашэнкаўцаў яны чамусьці імгненна ператвараюцца ў падонкаў і свінняў. Беларускія дэпутаты аблажаліся на могілках. Пасля іх паказухі застаўся бардак, які абурыў людзей. У Брэсце прайшла маштабная акцыя па добраўпарадкаванні гістарычных трышынскіх могілак, якія знаходзяцца ў самым цэнтры горада. Гэта унікальны гістарычны некропаль, якому нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці і які ахоўваецца дзяржавай. Самае старое захаваных тут надмагілляў датуецца яшчэ 1834 годам. Там жа былі перапахаваныя парэшткі больш за сотні вязняў брэсцкага гета, а таксама спачываюць салдаты царскай і германскай арміі. Але ж суботнік лукашэнкаўцаў на гэтых могілках скончыўся ганьбай і пашкоджаннем надмагілляў. Пакуль гарадскія службы рапартавалі пра добраўпарадкаванне, жыхары горада на свае вочы пабачылі зусім іншую карціну. Пабітыя помнікі і завалы са спілаваных дрэў проста на пахаваннях. Усё гэта засталося пасля суботніку, у якім удзельнічалі дэпутаты гарадскога савета і прадстаўнікі савета моладзі. У выніку берасцейцы абураюцца ў сацыяльных сетках, а ўлады падобна не ведаюць, што адказаць і ніяк не рэагуюць. Лукашенко пайшоў на прынцып, але замест сябе разграбаць наступствы свайго рашэння адправіў прэм'ер-міністра Аляксандра Турчына. Гаворка пра сітуацыю з літоўскімі фурамі, якія ўлады працягваюць утрымліваць у Беларусі. Цяпер у Мінску прайшла сустрэча чыноўнікаў з літоўскімі і польскімі аўтаперавозчыкамі. Беларускі бок на ёй прадстаўляў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын, які заявіў, што канфіскоўваць фуры, як пагражаў Лукашенка, нібыта ніхто не хоча, але проста так іх таксама ніхто не аддасць. Лукашэнкаўцы настойваюць, што ім павінны даць грошай за аплату парковак, на якіх цяпер стаяць тыя фуры. Якую канкрэтна суму хочуць атрымаць беларускія ўлады, публічна не кажуць. Але ж партал «Зеркала» правёў прыблізныя падлікі, сыходзячы з таго, што казалі лукашэнкаўцы пра кошты аховы тых грузавікоў. Дык вось, калі ў Беларусі і сапраўды захрасла больш за 1000 фур, то рахунак, які Лукашенка за іх выставіць, можа складаць каля 16 мільёнаў еўра. У выніку разборкі працягваюцца, і да фінала, падобна, яшчэ далёка. Адразу некалькі замежных прыхільнікаў Лукашэнкі атрымалі ў Беларусі непрыемныя сюрпрызы. У першым выпадку расіянка Ганна Трошына пераехала ў Слонім і хвалілася ў тыктоку, як добра жывецца ў Беларусі. Але ж нечакана яна сутыкнулася сюрпрызамі мясцовых законаў, бо для Беларусі расійская ІП Трошынай нічога не вартая, і ўлады прызналі жанчыну дармаедкай. У другой гісторыі зацятага прыхільніка Лукашэнкі не пусцілі ў Беларусь і забаранілі яму ўезд на паўгода. Гаворка пра блогера Назіра Яўлоева, чалавека з пакручыстай біяграфіяй. Раней ён працаваў прэс-сакратаром міністра ўнутраных спраў Інгушэціі. У 2008-м Яўлоеў перажыў замах і ледзь выжыў. Тады пад яго машыну падклалі бомбу і пасля выбуху мужчына страціў левую нагу. Цяпер жа Яўлоеў, які мае расійскае грамадзянства, падобна жыве ў Германіі і вядзе блог у тыктоку, на які падпісана больш за 400 000 чалавек. Прычым гэты персанаж шчыра
шчыра любіць Лукашэнку, ухваляе ўсе яго дзеянні і лічыць яго узорным прыкладам лідара і кіраўніка. Але ж цяпер мужчына запісвае звароты да свайго куміра з просьбай дапамагчы, бо калі блогер ехаў з Польшчы ў Беларусь, падобна каб трапіць у Расію, то атрымаў адварот-паварот. Сілавікі так любімага ім Лукашэнкі знялі ў Яўлоева адбіткі пальцаў, трохі памурыжылі на мяжы, а затым без тлумачэнняў паставілі забарону на ўезд ажно да верасня. У выніку блогер піліць новыя відэа, дзе слёзна просяць Лукашэнку разабрацца ў сітуацыі. Патэнцыйны скандал з еўраоптам у выніку не дойдзе да суда. Гамяльчанка Наталля упала ў адной з крамаў сеткі і зламала сабе руку. Жанчына абвінаваціла ў здарэнні мокрую падлогу ў краме і пачала патрабаваць ад еўраопта выплаціць ёй маральную кампенсацыю. Вядома, што кампанія прапанавала гамяльчанцы нейкія грошы, але ж тая вырашыла, што мала, і прыгразіла, што пойдзе ў суд. У выніку ўсё павырашалі ў дасудовым парадку. Проста дадому да жанчыны прыехаў колішні зорны тэлевядучы Ягор Хрусталёў, які цяпер працуе прэс-сакратаром еўраопта. Ён прывёз бумагі з пагадненнем, якое задаволіла жанчыну. Праўда, суму, якую пацярпелая ў выніку стрэсла з кампаніі, яна так і не агучыла. Улады робяць беларусам непрыемны намёк. Альбо да чаго раптам пачаліся размовы пра медыцыну і грошы. Цяпер мінскія чыноўнікі назвалі кошт бясплатнай медыцыны ў сталіцы. Адпаведныя лічбы агучыў старшыня камітэта аховы здароўя Мінгарвыканкама Юрый Горбіч. Па яго словах, адзін візіт пацыента да тэрапеўта абыходзіцца бюджэту прыкладна ў 45 рублёў, да стаматолага амаль у 70 рублёў, а прыём да педыятра каштуе каля 40 рублёў. Праца экстранных службаў і стацыянараў значна даражэйшая. Адзін выезд брыгады хуткай дапамогі ў 25-м годзе абыходзіўся бюджэту ў 245 рублёў. Адзін койка-дзень у звычайным аддзяленні каштаваў каля 430. Калі ж пацыент знаходзіцца ў рэанімацыі, то кошт адных сутак складае амаль 1700 рублёў. Прычым чыноўнікі падкрэсліваюць, цытата, «Гэта кошт толькі за знаходжанне ў аддзяленні, без уліку дарагіх медыкаментаў, якія могуць шматразова павялічыць канчатковы чэк». Насцярожвае, што гэта ўжо далёка не першы раз за апошнія часы, калі чыноўнікі заводзяць размовы на тэму коштаў бясплатнай медыцыны. Звычайна такія намёкі не абяцаюць нічога добрага, і, магчыма, прапаганда запусціла свой асаблівы прагрэў беларусаў на гэтую тэму. За ім жа могуць паследаваць і непрыемныя рашэнні, напрыклад, рост кошту платных медыцынскіх паслуг ці яшчэ што-небудзь. Трое беларусаў вярнуліся з паездкі ў Расію з вялікай сумай грошай, а дома да іх хутка прыйшлі спецназаўцы і губазік. Падрабязнасці сапраўднага крымінальнага трыллера паведаміла беларускае міністэрства ўнутраных спраў. Гэтая гісторыя пачалася з таго, што жыхар Асіповічаў нейкім чынам даведаўся пра перавозку вялікай сумы грошай у Расію. Ён знайшоў дваіх падзельнікаў і распрацаваў план крадзяжу. У выніку зламыснікі адправіліся ўслед за аўтамабілем з грашыма і на адной з заправак у Смаленскай вобласці абрабавалі яе, забралі амаль 130 000 даляраў і хуценька вярнуліся ў Беларусь. Частку грошай кампанія паспела патраціць, але ж у выніку ўсё скончылася візітам спецназаўцаў, затрыманнем і камерай у СІЗА, і цяпер усім траім пагражае да 12 гадоў калоніі. Міліцыя зладзіла пагоню са стралянінай у Жлобінскім раёне. Такім чынам затрымлівалі кіроўцу, які адмовіўся спыняцца па загадзе даішнікаў. У выніку міліцыянты кінуліся за ім і пачалі страляць па колах. Аўто нарэшце спынілася, але кіроўца і яго пасажыр паспрабавалі збегчы ўжо на сваіх дваіх. Праўда, не атрымалася, і абодвух затрымалі і адправілі ў ізалятар. Аказалася, што кіроўца ўжо быў пазбаўлены правоў, а цяпер яшчэ і сеў за руль на падпітку. У выніку на яго склалі 7 пратаколаў, а таксама вырашаецца пытанне аб крымінальнай справе і канфіскацыі аўтамабіля. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.